Шчырыя эмоцыі гродзенцаў на жывапісных палотнах. Выстава з характэрнай назвай «Міміка» адкрылася ў абласным цэнтры для аматараў жывапіснага мастацтва. Аўтар экспазіцыі – гродзенскі мастак Сяргей Грыневіч. Да слова, ён больш вядомы як жывапісец-манументаліст, паколькі пераважная большасць яго карцін вылучаецца вялікімі памерамі. Аднак для новай экспазіцыі мастак адмыслова падабраў творы, як ён сам заўважае, міні-фармату. Выстава называется «Мимика», потому что главный персонаж этой выставы – это человек, его твар. А твар, яким спокойным не был, завсёды сопровождается некими мимичными зрухами. Тому я так и назвал выставу. Невялікія партрэты Сяргей Грыневіч пісаў з натуры і па фотаздымках. Некаторыя вобразы былі напісаны ў поты ад іх прататыпаў. Таму эмоцыі, увасобленыя на палотнах, атрымаліся сапраўды шчырымі і непадробнымі. Практычна ўсе прадстаўленыя творы новыя, многія з іх дагэтуль увогуле нідзе не экспанаваліся.